Вітаначкі, мінскі монтажны хасла у складзе ад электра вітае вас. У нас тут зноў невялічкі варушняк. Завіталі мы тут падсілкавацца і пазнаёміцца з беларускім брэндам Байлет. Ну, гэта пры ўмове, калі хтосьці іх не ведае. А для астатніх проста яшчэ раз паслухаць і азнаёміцца з асартыментам кампаніі, які, дарэчы, вельмі вялікі і пастаянна пашыраецца. Бо ў цяперашні час вельмі складана сабе ўявіць асвятленне без ужывання светладыёдаў, якімі пераважнай большасцю і займаецца гэты беларускі брэнд. Сродкамі асвятлення, я маю на ўвазе стужкі, свяцільні і гэтак далей, элементамі іх мацавання, профілі, атражальнікі і рэчамі сілкавання, блокі, дымеры, кантролеры. Карацей кажучы, вы зразумелі. Падчас прэзентацыі рысачка навучання, дарэчы, было вельмі цікава. Спікер Іван з ахвотай адказваў на ўсе нашыя пытанні, пакуль некаторыя кавыраліся ў тэлефоне, і вельмі аддана камунікаваў з залам, які быў вельмі актыўны. Пасля прэзентацыі пачалася умоўная аўтапаці, на якой калегі амаль са ўсёй Беларусі актыўна абмяркоўвалі адзін з адным наша складанае і вясёлае электрамантажніцкае жыццё. Дзяліліся сваім досведам, таксама не прамінулі задаць некалькі пытанняў прадстаўніку, які заўзята, па-пацанску дасканала растлумачваў. Не абышлося і без невялічкай латарэйкі, падчас якой можна было займець вельмі нядрэнную свяцільню. Няхай часу, здавалася, было і вельмі шмат, але за ўсімі размовамі і інтэрв'ю ён нечакана і хутка скончыўся. Мы зрабілі некалькі фотачак на памяць і працягнулі нашу гутарку на вуліцы, бо монтажніка хлебам не кармі, а дай паразмаўляць. Вось, здаецца, і ўсё. Вельмі ўдзячны Александру Касцюку, які арганізаваў гэтае мерапрыемства і сабраў калегаў, ды што там калегаў, сяброў па небяспечнаму бізнесу пабачыцца. Дзякуй вялікі, а мы паехалі працаваць.